што такое нацыянальная ідэя? Яе не бачу ўвогуле зараз. На дадзены момант нацыянальнай ідэі у беларусаў няма. На кожнага беларуса своя нацыянальная ідэя. Мы очень боимся, что нас за наши слова когда-нибудь начнут бить. Ну, мне здаецца, ну, што тут замоўчваць? Правильно я понял или нет? Ну да. Просто хочу поймать грань, когда меня бить начнут. Мне здаецца, з гэтага трэба пачаць. З табой ўсё зразумела. Гарантируем, что ваш бред вот, не станет причиной ваших синяков. Ідея X на Єврорадіо. Вітаем усіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». І тут у студыі нясменныя, як кіраўнік Беларусі, вядучыя гэтай праграмы Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. І сёння разам з 12-разовым чэмпіёнам свету па муай-тай, Шмат разоў. Віталіем Гурковым мы будзем фармуляваць для беларусаў нацыянальную ідэю. Віталь, а давай пачнем вот з такога. У нас тут у гасцях былі ўжо філосафы, мысляры, навукоўцы, і ад шэрагу з іх мы з Максімам чулі такую фразу: а я нават і не ведаю, што гэта такое нацыянальная ідэя, я не магу яе сфармуляваць. А вот вы для сябе сфармулявалі ўжо? Вот вы можете адказаць на пытанне, што такое нацыянальная ідэя? Нацыянальная ідэя мне падабаецца не тое, каб такое определение там нацыянальная ідэя. Мне вось як узор ёсць такі фільм «Патрыёт» з Мэлом Гібсонам. Вось мне здаецца, нацыянальная ідэя, яна павінна быць дзесьці у гэтым шэрагу, да, з гэтай думкай. То есть патрыятызм. Ну, трэба фільм паглядзець спачатку. Ну, патрыятызм там складаецца ў чалавека з таго, што гэта, па-першае, яго сям'я, яго дзеці і мірнае неба над галавой. Да, як кажуць. Но таксама трэба разумець, для чаго і што потым. Для мяне проста нацыянальная ідэя складваецца ў тым, каб ўсё ж такі не забывацца, хто мы, адкуль мы родам, якая у нас гісторыя, якія у нас былі пэўныя акалічнасці. І, канешне, без, ну, скажем так, моўнага прызнака, да, нават проста прызнанне таго, што у нас ёсць свая мова, свая культура і свае традыцыі, гэта ўжо такі добры крок у гэтым накірунку. Такім чынам атрымліваецца, што вот нацыянальная ідэя, ну вот зараз, калі з вашых словаў, гэта самыя галоўныя два складнікі. Гэта ведаць сваю гісторыю, свае традыцыі, ну, сваю спадчыну, свае карані, да. І мова. Да, і шанаваць сваю сям'ю. Ну, бо мне вельмі так вельмі цікава і вельмі радасна назіраць. Мне ёсць сябры, у якіх ёсць дзеці маленькія, і яны размаўляюць па-беларуску, вось сям'і. Ну, канешне, там і па-расейску таксама праскокваюць розныя словы. Ну, але ж ужо дзіцё ведае як мінімум 2 мовы. Яму будзе лепей у гэтым свеце камунікаваць. Но потым там дададзецца якая-небудзь там ангельская, нямецкая, французская, не ведаю, там кітайская, пэўна, хутчэй за ўсё. Но гэта ўжо развіццё, гэта ўжо такі вельмі буйны такі узор і плюс інтэлектуальны для дзіцяці. І час і свет мяняецца, і мне здаецца, калісьці беларуская мова
ну, шмат хто яе лічыў, ну, там, нібыта калгасная, там, ці яшчэ там, ну, гэта ў вёсках размаўляюць. Ну, моя бабуля там нешта так размаўляла. А для мяне перш за ўсё беларуская мова, нават веданне проста, і навык камунікаваць на беларускай мове па-беларуску, гэта нейкі прыклад, ну, вышэйшай адукацыі. Як мінімум чалавек там вучыўся ў ліцэі пры БДУ, ці гістфакт сканчаў. І зараз гэта, мне здаецца, ну, так прыклад, пэўна, больш вышэйшай адукацыі, ці інтэлігентнасці, ці, ну так, скажем, розуму чалавечага. Ну так, як кажуць, раней беларуская мова з вёсак шла ў гарады, а зараз наадварот вот з гарадоў у вёскі. Ну, прыкладна так. Ну, можно только порадоваться. Вот мне давно хотелось задать вам вопрос. Суть вопроса такая. Если мы слушаем и смотрим на группу «Океан Эльзи», ну, украинскую, известную, вот, то «Океан Эльзи», они такие вот все мягкие, не очень спортивные, они такие ребята из какого-то вот львовского кафе, ну, львовского, киевского или одесского. Да, вот когда смотришь на Вакарчука, можно предположить, что у него какой-нибудь IT-бизнес, он выглядит как айтишник какой-нибудь. Когда смотришь на него барабанщика, там, ну, все, кто у них вокруг группы крутится, да, у них очень такие мягкие, интеллигентные лица. Сейчас договорю. Вот, они все такие вот все проевропейские, толерантные, милые, неагрессивные. Вот и когда смотришь на группу «Брутто», во-первых, само название «Брутто», ну, как бы намекает. А потом ребята, в общем, там выглядят не как парни, у которых IT-бизнес, они выглядят как спортсмены, они выглядят как хулиганы, они выглядят как парни из армии. Вот, это как бы очень как бы большая разница. И вот много раз слышал такие претензии к группе «Брутто», что, в общем, вы за Беларусь, это прекрасно, но у вас какая-то Беларусь получается брутальная, да, вот как бы спортивная, с кулаками. Вот. А хотелось бы как-нибудь вот что-нибудь для людей, которые, в общем, не очень хотят жить с кулаками и, в общем, хотели бы вот остаться с животиком, мягкие и без вот этого вашего замечательного, ну, вот со стороны только если смотреть, напора, агрессии и всякого такого жесткого мужского веселья. Вот вопрос. Эта брутальность, она вот, это как образ, или это прям вот как-то есть еще какая-то дальнейшая программа в этой брутальности? Ну, дякую Богу, у нас шмат выдатнейшых гуртоў, якія працуюць у іншым накірунку, і кожны слухач можа знайсці больш падыходзячы вобраз, да, музыкальнага калектыва, да, які слухаць і ў лірычным, і накірунку, і ў візуальным. Ну, у нас, ну, вось, мы такія, мы крышачку кожны па-свойму хуліганісты, кожны са сваёй гісторыяй. І я не бачу ў гэтым нічога дрэннага, тым больш, што такіх гуртоў у нас няма, да, з такім, вось як вы сказалі, з такім нібыта агрэсіўным падтэкстам і вобразам, але ж у нас таксама ёсць такія каранальныя песні, напрыклад, «Вечернее солнце», «Вечірнє сонце» на украінскай мове. Там, што там? Ну, ёсць яшчэ, карацей, «Годзе», тое ж самае, да. Ёсць каранальныя песні. То бок гэта нам не тое, што зусім не падыходзіць, і што у нас няма нічога чалавечнага і спачувальнага. Ну, проста мне здаецца, вось такі стрыжань крышачку агрэсіўны, з правільным спартыўным пасылам, ён патрэбен людзям, і шмат было водгукаў, і, ну, напрыклад, у асабістых паведамленнях, у тым жа Фейсбуку часам пішуць людзі,
там я пачаў займацца тайскім боксам, вось калі пачаў слухаць гурт Брута, ну, окей. Ну, а вось гэта, можа, не было б такім подзвігам, калі б мне не было там 45 гадоў. Я вось там 2 гады займаюся, мне вельмі падабаецца, і там гэта цалкам там неяк маё жыццё у такі правільны бок накіравала. Ну, і такіх людзей шмат, насамрэч. І вось, мне здаецца, ну, недрэнны прыклад. Гэта музыка, вобраз і там лірыка, якая яна не можа ўсім падабацца, гэта адназначна. Але ж ёсць людзі, якім гэта вельмі патрэбна, мне здаецца. І для якіх гэта сэнс. І сэнс жыцця, мабыць, якія там калоцяць татухі сабе Брута таксама. Ну, гэта ж аб нечым кажаць, што для кагосьці гэта вельмі важна. І, ну, дзякуй Богу, што мы можам рабіць такія нейкія змены асабіста для людзей, якім гэта патрэбна. Ну, неяк так. Віталь, можна я вот працягну тэму, можа быць, Максіма, які звярнуў увагу на вот такое спартыўны, такі са стрыжнем, такім моцным дух гурту, ну і ўвогуле цябе як спартоўца, як неаднаразовага чэмпіёна. Ты сказаў, калі казалі пра нацыянальную ідэю, пра веданне гісторыі, веданне там нашай культуры, мовы і вот гэтак далей. Але вот, да прыкладу, скажем, Адам Глобус у нас в праграме сказаў, што галоўнай ідэяй для беларусы павінна быць барані сваё. Ну да. І здраднікаў не просто там злавіць і ў турму пасадзіць, а ўвогуле знішчыць, забіць. Скажем, Міраслаў Лазоўскі, фігурант справы патрыётаў, казаў, што нашай галоўнай сейчас ідэяй павінна быць навучыць людзей абараняць сваю краіну ад захопнікаў. Вот скажи мне, ўсё ж такі, сыходзячы вот з гэтага баявога стрыжню, вот гэтае ўсё, пра што мы зараз гаварылі, яно павінна быць вот прысутнічаць у нацыянальнай ідэі, ці досыць таго, пра што ты сказаў, гэта само прыйдзе? Не, ну, здаецца, калі будзе тое, пра што я сказаў, то ёсць месца і для аднаго, і для другого. То бок, калі кожны будзе успрымаць нейкую сістэму каардынат і, ну, просто вось, што такое добра, што такое дрэнна. І неяк у галаве прыкідваць, ну, як павінна быць увогуле. Бо, напрыклад, вось ішоў з сябрам толькі што, ён такі завялі гутарку пра Украіну. Ну, там, і ён кажа, што мне здаецца, мы ад іх 10 на гадоў 5 адстаем. Я кажу, а можа і на 10. Таму што вось дзень незалежнасці Украіны, ты выходзіш у горад і ты просто бачыш, ну, там шмат людзей, сем'і, пары, все ў вышыванках, для іх гэта сапраўды свята, і усе ў такім у добрым настроі, і гэта, ну, нейкія традыцыі. І вось там былі спаборніцтвы, у гэты час праходзілі па тайскім боксе у Адэсе, і вось там я на артыкул наткнуўся такі, што спартовец там пасля пераможнага бою паказаў сардэчка, а у яго былі бінты блакітны і жоўты. Ну, то бок таксама такі момант у гонар свята. І калі будзе вось такое увасабленне, то калі у патрэбны момант чалавек будзе і стаяць за сваё, і бараніць сваё, і вучыць, ну, гэта можна падзяліць, мне здаецца. Ну, ёсць людзі, якія не могуць бараніць, яны могуць толькі вучыць. Ну, то бок, навошта яму ісці з кімсьці, там, не ведаю, біцца, ці там
браць зброю ў рукі, да, ён больш справы зробіць ну, адукацыяй, да, палезнай. Ну, бок падзяліць так людзей. Хтосьці можа бараніць, хтосьці можа чамусьці навучыць там сваім прыкладам ці ведамі нейкімі. Мне здаецца, такая праблема грамадства, што мы робім нейкія межы і мы праводзім пэўныя рысы, там, вось так можна, а вось так нельга, а ён тое не зрабіў, а гэты вось тое зрабіў. І, ну, то бок, у грамадства павінна, ну, складвацца нейкая адна толькі мадэль павядзення, да? Адна толькі мадэль, як чалавек павінен сабе паводзіць. Ну, мне здаецца, чым шматгранней, да, будзе вось беларускасць, і тым лепей будет для громадства. Очень хороший момент, поскольку мы с Дмитрием люди гуманитарные, ну, в общем, и мы и при этом очень говорливые. И поэтому мы очень боимся, что нас за наши слова когда-нибудь начнут бить. Вот. И это принципиальный вопрос. Вот музыкант, он кто, барабанщик? Вокалист. Нет, Чмырь. Чмырь, ну, барабанщик. Барабанщик Чмырь, минут через 15 разговора с ним пообещал мне выбить глаз. Вот. И мне это не очень нравится. Вот из того, что... Мы на «ты», да? Из того, что ты сказал по поводу многогранности. То есть, в общем, получается, что вот если представим себе, что Брутто пришло к власти в Беларуси, да, вот как бы вот у нас не один президент, а у нас в качестве президента целая группа. Вице-премьер. Да. Это был бы бардак. Не, по поводу бардака. Вот по поводу бардака. У вас не было бы одного порядка для всех. Да? Вот если я скажу чего-нибудь, что вот всей группе Брутто не понравится, меня за это бить не будут, а потерпят. С расчетом на то, что когда-нибудь, может быть, из этого что-нибудь... Мы не все понимаем, может быть, какая-то доля истины есть и в его словах. Правильно я понял или нет? Ну да. Ну, калі б мы білі ўсіх, хто там нешта казаў негоднае, то кулаков бы не хапіла. То есть вы не бьете, потому что нет возможности у всех ударить, или вообще не бьете? Мы не бачым, ну, я не бачу увогуле у такой агрэсіі нейкіх добрых вынікаў ці вынікаў, якія потым прывядуць да нейкіх пазітыўных зменаў. Бок, ну, агрэсія гэта крайняя ступень таго, што чалавек можа зрабіць. Гэта калі, ну, ёсць такі тып людзей, якія па-іншаму не разумеюць просто. Ну, вот я просто хочу поймать грань, когда меня бить начнут. Вот смотри. Это ж асабістая грань кожнага индивида. Вот смотри, вот Брутто приходит к власти в Беларуси. Да, Беларусь первая страна в мире, в которой управляет музыкальная группа. Ну, предположим, ну, чудо случилось, да. И вы вот как бы разрешаете, болтайте все, что хотите. Да, вот полная свобода слова, как в Америке. Ну, анархосиндикат. Ну, да. Делайте, что хотите. Гарантируем, что вас за ваши слова, какие бы они тупые, странные, непонятные для нас не были бы, ну и для окружающих, да, доносы, чтобы не писали, мы вам гарантируем, что ваш бред вот, не станет причиной ваших синяков. Да? Это было бы так или нет? Ну, слово словами, треба ж по учинкам неяк. Не выбил же глаз увогуле. Хорошо, то есть вы будете... Хорошо. То есть если человек уже какой-то вред причинил окружающим... Око за око, зуб за зуб. Да, тогда... Коли б Чмыр выбил глаз, вы бы могли потелефоновать Брутто, за ним бы разобрались. Это очень хорошо. Я возьму телефон потом. То есть, в общем, полная свобода слова. Ну да, почему нет? А наказание только за деяние. Да. Это радует. Нас не закроет. Віталь, все ж таки веданне гісторыі, вот калі нацыянальная ідэя, найперш, а самае галоўнае, гэта веданне гісторыі, культуры, традыцыі, гэтак далей. Ці не атрымліваецца тады, што наша ідэя нацыянальная, яна как бы скіраваная ў мінулае. Вот мы толькі ідзем, ці жывем, азіраючыся назад. А вот нейкага вот будучае павінна быць укладзеная ў нацыянальную ідэю, ці
Мне Тут здаецца, без мінулага будучыні не мае быць. Таму што вельмі цяжка пастроіць нейкую будучыню, не ведае мінулага. Якой яна павінна быць? Ты павінен зрабіць нейкую, не ведаю, такую працу над памылкамі, над пэўнымі, і накіраваць гэта ўсё на дасягненне пэўных мэтаў. Мне здаецца так. Напрыклад, я хачу, каб все вуліцы гораду Менска былі падпісаны па-беларуску. І ты глядзіш, вуліца Леніна, як яна будзе, Карла Маркса, не ведаю. Мэты, я хачу, каб нашы героі мінулага былі увасаблены, напрыклад, на нейкіх шыльдах, ці каб былі помнікі пастаўлены, ці каб мэта. Але каб гэта было нашым, а не чымсьці іншым, мне здаецца, трэба пэўныя рэчы ведаць, гістарычныя. У меня еще такой важный вопрос. Мы все обсуждаем, когда нас начнут бить. Это важно. Калі бы вы выйшлі ў рынг, адразу гонкі пачалі б біць. Не, это понятно. Вот вопрос сейчас очень интересно прозвучало по поводу того, что вот у нас есть, у белорусов есть история, и эту историю нужно знать, эту историю нужно принимать, потому что из прошлого вырастает будущее. Так? А теперь предположим, что в истории белорусского народа, в истории белорусов, выясняется, что был какой-то очень неприятный момент. Не знаю, предположим, что нашлись какие-то белорусы, которые участвовали в убийстве евреев, в Холокосте. Да, могли такие найтись. Мы сейчас пока не знаем, но вдруг найдутся. Да, и это было прям такое большое явление, не единичный случай, а прям большое явление, массовое. Да? Не обязательно во Второй мировой войне, допустим, 300 лет назад. всякое бывало в истории. Когда белорусы, так получилось, да, приняли участие в каком-нибудь зле. Как относиться к белорусам, к памяти о негативном? Да, о том, что ужасно, о том, что плохо, о том, что, в общем, отвратительно. Я просто из России приехал, из Москвы. У нас в истории такого полно. Да, ткнуть пальцем некуда в историю, где мы не натворили какой-то гадости. И в России обычно делают так. А это не мы. Не было ничего такого. Не знаем, вы все врете, и мы прекрасные, и все в белом. У вас в прекрасной Беларуси, в которой группа Бруто будет президентом, как будут относиться к плохому в истории белорусов? Па-першае, мы б зрабілі, пэўна, паколькі вы мне такія паўнамоцтвы далі, да, казаць ад усіх. Мы б зрабілі так. Па-першае, заканадаўства трэба было па-іншаму зрабіць, каб ёсць сістэма пакарання, а ёсць сістэма заахвочвання. Напрыклад, ты бабулю праз дарогу правёў, лайк. Красава, лайк. Ты вуліцу прыбраў, шэр. Да, шэр. Чаму няма сістэмы заахвочвання ў грамадстве? Ёсць толькі карныя метады. Калі б была сістэма заахвочвання, і ты б разумеў, я зараз пайду, зараз праспект, як ён у нас, боже мой, незалежнасць. Прыбяру ад станцыі метро Парк Чалюскінцаў і да інстытута культуры, ці да плошчы незалежнасці. І за гэта мне, напрыклад, на год пазбавіць ад камунальных унёскаў, напрыклад, ці на паўгады. То, пэўна, лепей бы стала вакол, да? І мне здаецца, з гэтага трэба пачаць.
Хорошо. Вот, а как-то вот этот принцип, да, мы не будем наказывать, мы будем больше не наказывать, а будем больше поощрять. Это хорошо звучит по-анархистски. Вот. А вот вопрос, еще раз, вот нашлось в истории белорусов какой-то темный, гадкий момент. Вот этот темный, гадкий момент попадет в учебники, про это будут снимать фильм. Белорусам будут напоминать, что вот, ребята, так и так, мы хорошие, конечно, но вот у нас был период, был случай, давайте никогда так больше поступать не будем. Пра гэта трэба расказваць. То есть замалчивать нельзя. Пра гэта трэба расказваць. І расказваць такім чынам, што ну вось гэта так было, так дрэнна, і вось да чаго гэта прывяло у выніку. Ну мне здаецца, ну што тут замоўчваць? Тут гэта нармальна, што ўсе мы розныя там розныя людзі, розныя былі страніцы у гісторыі, але ж мне падабаецца, як ну, палякі робяць. О, вось гэты ну, там, такі, гэта наш, а гэта наш, а гэта наш, а гэта зорка Голлівуда, гэта наш. Ну, таксама, ну, яны робяць пэўныя акцэнты на буйных дзеячах, на гістарычных, ну, там, з гісторыі, там, палітыкаў, музыкантаў, не знаю, пісьменнікаў, мастакоў. Што, вось, ён там у сваёй галіне аўтар, ён аўтарытэт, і гэта наш паляк. Поляки, они еще известны всему миру тем, что они запретили вообще исследовать вот причастность поляков к геноциду. Да, если вы скажете, что поляк хотя бы один за время Второй мировой войны принял участие в Холокосте, вы можете получить какой-то там серьезный срок. Да, это запрещается. Вот опять же польская политика. Ну, знаю, может, не слышали про это? Ну, это я не шел, нет. Вот. И как вы к этому относитесь? Это плохо или хорошо? То есть там получается так, что поляки – это святые люди. Они никогда в зле не участвовали, они прекрасны. И вообще весь мир занимался только тем, что издевался над поляками. И вот теперь они вот развернулись, и все им должны вокруг. Вот это нормально? Ну, гэта іх метад дасягнуць пэўных мэтаў, якія яны паставілі, да, перад сабой. Ну, для дасягнення, скажем так, нейкіх планаў на будучыню, да, ідэя, якая вось у іх такая нацыянальная ідэя. У нас просто яе не бачу ўвогуле зараз. Ну, то бок яе няма. Мы то там, то што, хто мы там, ну, незразумела. То бок вось мы не можам неяк вызначыцца, да. Если вот все ж таки мы пришли до того, что на дадзены момент национальной идеи у белорусов нема. Але яна павінна быць. На кожнага беларуса свая нацыянальная ідэя, я б так сказал. Ну, але ж яна ўсё ж таки павінна, ну, у нейкім накірунку быць акрэслена, у нейкім правільным ўсё ж таки нацыянальным. Бо у нас колькі намешана розных субстанцый у галавах увогуле, ну, і поэтому, мне здаецца, мы ніколі да нейкага агульнага не прыйдзем. Мы пачулі ад аднаго музыканта, які браў удзел таксама ў нашай праграме, пра тое, што ну, не павінны творчыя людзі, вот музыканты, по крайней мере, быць нейкімі там трыбунамі, як кажуць, нацыянальнай ідэі. У нас вот своя справа, музыка, там, вершы, песні, мы іх робім, просто робім тое, што у нас хорошо атрымліваецца, а мы не павінны прасоўваць нацыянальную ідэю ў масы, як кажуць. Ваше меркаванне, вот все ж таки вы як, вот вы выходзячы на рынг з капай бел-чырвона-белый, это прасоўванне нацыянальнай ідэі? Я лічу, да. Вот вы выходзячы на сцэну, там, скажем, у майцы з пагоняй, ці там з песнямі там пэўнай тэкставай накіраванасці. Да, конечно, ёсць у нас і беларускамоўныя песні, і на ангельском, і на украінскай мове. Ну, ты можаш рабіць тое, што хочаш, да,
ну, так, ты можаш не звяртаць на гэта ўвагу, але ж ўсё ж такі ты, калі гэта добрая песня і яна там спадабаецца пэўнай колькасці людзей, ўсё адно гэта прасоўванне нацыянальнай ідэі. То есть Павінна- это задача все ж таки музыканта, там, спортсмена, ці вось ці не? для Ці нек- это позиция асабістая? Гэта пазіцыя перш за ўсё асабістая. Нехта ставіць такую задачу перад сабой, але ж у яго нічога не атрымліваецца. А нехта робіць гэта проста па наіцію, да, і атрымліваюцца вельмі, ну, крутыя буйныя рэчы, насамрэч такія знамінальныя. Ну, ўсё адно гэта нейкі агульны накірунак. А наконт павінен ли там спартоўца, выканаўца, там, не ведаю, там, ставіць перад сабой, перад, ну, што вось для мяне там на дадзены момант першапачатковая нацыянальная ідэя, ці там класны там спартыўны вынік, ці вось нацыянальная ідэя, ці не ведаю, класная песня вось на беларускай мове, якая там спадабаецца многім людзям. Ну, то бок, калі ты не будзеш спачуваць і ставіць перад сабой першапачатковай мэтай ўсё ж такі прафесійнае, то, ну, ніякой нацыянальнай ідэі з гэтага не будзе у выніку. Бо вельмі шмат, ну, там, гуртоў, песень, якія былі напісаны з нацыянальнай ідэяй і былі напісаны па-беларуску, але ж яны, ну, настолькі ганебныя і дрэнныя, што, ну, увогуле там часам людзі кажуць: слухай, я там вашу беларускую мову там паспрабаваў там нейкія паслухаць песні, гурты, там нейкая фігня. Ну, то бок, можна вось гэту ідэйнасць як сапсаваць, ну, калі няма нейкага фундамента прафесійнага, так і наадварот пабольшаць, ну, зрабіць там, не ведаю, вялікі плюс там для беларускай мовы, для культуры. Ну, мне здаецца, тут калі ты робіш гэта менавіта для там нацыянальнай ідэі, то ты кан'юнктуршчык. Ну, я вось зараз модна па-беларуску, я зараз вам напишу, спаю. Или зараз вось людям падабаецца, ну, бо усе, ну, неяк імкнуцца там, прагнуць да культуры, да мовы, і нейкі такі ўсё ж такі ёсць здвиг, там нейкія білборды вісяць там у рэкламе, там, ну, зараз гэта, ну, немысліма, але ж гэта выкарыстоўваецца вельмі часта. І, ну, нібыта гэта ўжо тренд, і мы павінны рабіць так. І ты можаш гнацца проста, але ж гэта таксама не дрэнна. Але ж гэта таксама не дрэнна. Нават калі ты кан'юнктуршчык. Але атрымліваецца так, што вот калі, скажем, спортсмен выходзіць там, ставіць сабе бел-чырвона-белую капу там са сцяжком, з пагоняй, но яго кожны раз б'юць, і ён праігрывае, то все будут глядеть и думать: о, это с бел-червоно-белой, ну, там конечно, слабак, так, там лошара. Так и будут казать. А коли ты чемпион, так гэта, ну, гэта будзе, ну, просто я такі прыклад прывяду калісьці, ну, на прыкладзе спартоўца Фёдора Емельяненка. Там, здаецца, гэта ён быў, там, што там пасля нейкай перамогі ён сказаў, што, ну, вось гэта ўсё, дзякуй Богу, і гэта там перамога, яна прысвечана ўсім праваслаўным, там, ну, нешта такое. А калі б ты прайграў, яна б таксама, гэта параза, каму б яна была прысвечана. Ну,
Наверное, нужно иметь для этого случая другой запасной флаг на случай проигрыша. Ну, То есть, если ты выиграл, размахиваешь гэта- белорусским. гэта- Если ты проиграл, берешь, например, российский. Ну, так гэта ж, так мы вяртаемся вось да таго, што гэта тое, што ты хочаш паказаць, агулам, вось я такі, ці гэта тваё, Ну, понятно. вось, у меня такая думка чамусь. Это павінна быць у душы. Мне здаецца, да. То есть не просто так, что давай-ка я каб тут публіку шакаваць, там табе сабе тут татуху з пагоняй наб'ю, там ці яшчэ што-небудзь, а вот таму што так вот ты без гэтага не можаш. Татуха гэта такі не вельмі такі прыклад, бо мне здаецца, людзі, якія іх б'юць, гэта ўсё ж такі, Бываюць, на жаль. Яны не паказальна гэта робяць, а ўсё ж такі асэнсована неяк. Хаця розныя выпадкі есть таксама. Віталь, ты сказаў пра тое, што, на жаль, вот у беларусаў такое, іх не аб'ядноўвае нацыянальная ідэя, няма ў іх такое нешта такое цэментуючай ідэі. Тым не менш, вот ты сфармуляваў, што павінна быць вот, як нацыянальная ідэя, веданне гісторыі, культуры, традыцыі, веданне мовы. Як гэтую, як вот ідэю данесці ўсё ж такі да пераважнай большасці беларусаў? Ці не трэба, каб яна была ў пераважнай большасці беларусаў, а дастаткова, каб была ў такой, у некай крытычнай масы лідараў? Мне здаецца, крытычная маса гэта не той вынік, які нам патрэбен. Я калісьці казаў пра гэта все вельмі проста робіцца. Напрыклад, шмат падлеткаў не разумеюць, навошта ім ведаць беларускую мову. Навошта? Мы на ёй не размаўляем, мы там, дзе. А вось калі б яна была абавязковай пры адукацыі, ці для паступлення ў вышэйшую навучальную установу. Як ва ўкраіне. Да. Вось, абавязковы іспыт па беларускай мове, ці там усе іспыты праводзяцца па-беларуску. І ты толькі вось, калі ты хочаш, не хочаш атрымаць вышэйшую адукацыю, ідзі ў ПТУ тады. Да? Напрыклад. Нават і мне здаецца, па ўсім навучальным установам зрабіць абавязковыя іспыты такія. І тады падлетак бы разумеў, што калі я хачу атрымаць адукацыю, мне трэба ведаць беларускую мову. Нават гэтая мінімальная прычына, яна ўжо палепшыць агульны стан. Але трэба, каб вот эту вот твою нацыянальную ідэю прыняў не толькі вот я, там, Максім, там, яшчэ там хтосьці, але і тыя, хто ва ўладзе і прымае рашэнні. Да, гэта ж просто само сабой так жа не зробіцца. І... Максім тут задаваў такое правакацыйнае пытанне. Когда нас начнут бить? Да, спрабуючы нарвацца, каб яго пабілі. Я таксама задам... наоборот. Чтоб не пабілі. Да, ведаць, куды не лезці. Я таксама задам правакацыйнае пытанне. З табой ўсё зразумела. А скажи... Ідзі домой. А скажи мне, а Михалок кан'юнктуршчык вот у пытанні вот такой нацыянальнай ідэі, нацыянальнай самавыяўлення? Ён творца. Ён не робіць нешта наўмысна. Ён робіць так, каб ажыццявіць свае пэўныя мэты. То бок, мне патрэбен вось такі альбом з такім пасылам, і мне трэба рабіць вось так, у гэтым накірунку, і ён пэўныя ключы знаходзіць. І мне здаецца, творчыя моманты, ён, наколькі я ведаю, ніколі не было зроблена нешта такога наўмысна. А вось гэта мы для беларусаў зробім, а там мы вось гэта. То бок гэта неяк жартоўна гучыць. Так. То есть, когда мы смотрим на Ляписа Трубецкого, да, то есть, получается, у него его новые песни, они никак не зависят от него. Вот на него волна
придет, да, что-то его охватит, какая-то белорусская волна, и он напишет что-нибудь про Беларусь. Так это выглядит или нет? Не, гэта не так выглядае. Просто у яго настолькі вось гэты песенны канвеер добра працуе, што у яго просто натуральна ёсць шматтомнікі, якое было напісана калісьці, а гэта там 10 гадоў таму, а гэта 5, а гэта вось толькі што. І гэта ўсё просто так тык-тык-тык-тык-тык-тык накопліваецца ў пэўны такі архіў. І калі ён ужо працуе над пэўным альбомам ці праектам, ён зазірае ў свае запісы. Бо, напрыклад, тая ж песня «Войны света» была напісана за 4 гады там, да Майдана. Той ж самы грае, там таксама, ну, ён не было вось-вось-вось, зараз нешта там, і зараз вось, ну, бяжыць аловак па паперцы. Ну, то бок, гэта менавіта нейкія творчыя працэсы, якія просто потым вырваны у там пэўны канцэптуальны альбом, які падыходзіць там пад нейкі там перыяд часу, да, пра які знаходзіць нейкі адгалосак наваколлі. Ну і на завяршэнне, ўсё ж такі тады вот пад той перыяд часу, у якім мы зараз жывем, асноўная нацыянальная ідэя, вот калі коротка абагульніць тое, што ты сказаў цягам нашай размовы, гэта веданне нашых каранёў, нашай гісторыі, культуры і веданне мовы. Да, пэўна шанаванне традыцый і мне здаецца, вельмі важная рыса гэта выхаванне зараз. Гэта менавіта адукацыя і выхаванне. Мне понравилось во всем том, что было сказано, что гуманитариев за разноголосицу мнений бить не собираются, что будет, в общем, такое бесконечное количество мнений, говорите сколько хотите. И еще мне понравилось, что в прекрасной Беларуси будущего будут лечить общество, не наказывая его, а поощряя к хорошему. Это, по-моему, замечательно. Да, и еще понравилось, что не нужно бояться того, как выглядит группа Брутто. То есть она выглядит как Брутто, но, в общем, как бы все это мирно и хорошо. Ну, калі ўсё мірна, то і мірна, а калі не, то і не. Так што можаш рабіць все, што хочаш, але ну, как бы, задумваючыся аб наступствах. Дзякуй вялікі. Віталь Гуркоў, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук і ад нашага партнёра кампаніі «Сымбаль-бай», крамы з нацыянальным каларытам. Вось такі падаруначак, кубак з нацыянальным каларытам. Можа быць, будзеш вазіць яго паўсюль з сабой. Традыцыя і сучаснасць усё тут у гэтым кубку. Падарак ад «Сымбаль-бай», ад Еўрарадыё. Новую кватэру. Да. І ў новы спартовы зал, у які, я спадзяюся, ты ў хуткім часе нас запросіш. Да. Буду так старацца, каб было уже 20 верасня урачыстае адкрыццё. Дзякуй вялікі. Віталь Гуркоў, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Ідэя Х. Ідэя Х на Еўрарадыё.